25 лістапада кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ адзначыла 92-ю гадавіну слуцкага збройнага чыну. Сябры партыі неабыякавыя людзі наведалі памятныя мясціны паўстання 1920 году. Невялікія шэсці мітынгі каля памятных знакаў адбыліся ў вёсках Грозава і Семежава. Наступнай кропкай маршруту стала вёска Вызна, якая цяпер завецца Чырвонай слабадой. Памятны крыж у ёй быў знішчаны па загадзе мясцовага праваслаўнага святара. Гэтага чалавека нельга назваць святаром, это поп. Хто замахивается на святы крыж, заўсёды будзе пакараны. Вот гэты быў пакараны за то, што ён займаўся прыставаннем да малалетак. І гэты чалавек адбывае турэмнае пакаранне. Жыхары вёсак амаль не прымалі ўдзелу ў памятных мерапрыемствах. Юры Беленькі кажа, што гэта вынік запалохвання людзей з боку мясцовых уладаў. Падышлі да нас жанчыны ў мінулым годзе, кажуць: а вы ведаеце, нас кожную хату абыходзілі. Сказалі, не прыходзяць. І ўсё роўна прыходзяць людзі, хоць колькі людзей прыходзяць. Вы знаете, бояцца падысці. Вы ж бачылі вакол, як стаялі, слухаюць. Усё роўна стаяць, слухаюць. У Слуцку да ўдзельнікаў акцыі далучыўся былы палітвязень Сергей Коваленко. Для мяне прыняць удзел в этом шэсце вялікі гонар. Слуцкі збройны чын будзе значыць для Беларусі заўсёды змаганне за волю і перамогу беларускага духа, сілы і моцы. То, што беларусы не збіраюцца быць рабамі, капаць тут, сеяць, а другія будуць пажынаць нашы плады. Удзельнікі акцыі зладзілі невялікае шэсце ад універмагу да будынку мясцовага краязнаўчага музею. У ім падчас збройнага чыну знаходзіўся штаб паўстанцаў. Акцыя адбылася без інцыдэнтаў, але падчас памятных мерапрыемстваў за іх удзельнікамі назіралі супрацоўнікі ў цывільным і міліцыянты. Мікіта Броўка, Міраслава Зайцева, Новы час.